А ёсць у Магілёве творца, які праз светлыя цені мінулага дае нам магчымасць азірнуцца ў веліч стагоддзяў альбо зазірнуць у будучыню вачамі мастака Базыля Камарова. А крыніца яго натхнення – наш Магілёў. Горад, які Базыль узнёс у сваіх марах і з любоўю адарыў і нас сваім захапленнем. Магчыма, і ратуша ўваскрэсла праз паўстагоддзі не без пераканаўчай яго веры. І тут, у адроджаны, зараз ужо музей гісторыі горада Магілёва, творца шчодра дае магчымасць нават лунаць над рукатворным, некалькі фантазійным горадам. Ну так, з птушынага палёта над тым горадам так пахадзіць, паўкола паглядзіць. Ну, усе, бачыце, усе вуліцы захаваліся ўрэшце. Вось тая старая царква, будынак 600, пачатак 17 стагоддзя. Царква трошкі пазней выкупілі ў купцаў. Збудавалі. Будынак захаваўся. Зараз тут нават вось это відна алтарная частка, такі ён з эркерам будынак. Барысаглебская. Так, так, Барысаглебская царква. Ну, вось там бачым касцёл Антонія, які быў у той час. Тут час дакладна не вызначаны, бо калі, напрыклад, зрабіць нешта канкрэтнае, то, напрыклад, другое прыгожа будынка яшчэ не было, або быў знішчаны ўжо. Тут трэба трошкі схлусіць, бо не схлусіш, як кажуць, не будзе да канца праўды. Ну, канкрэтна што тут можна, проста прайсці ды пагуляць па горадзе. Ну, а пачалася, канешне, мы ж ведаем з замка. Таксама ён шмат гарэў, адбудоўваўся, зноў гарэў, зноў адбудоўваўся. І сам драўляны замак, ён быў танкаваны і пабелены, і ён меў выгляд такого мураванага замка. Але я проста, ну, захаваў яго драўляным. Тое, што якая гаспадарка была ў замку, што было патрэбна пякарня, лазня, коні трымалі. Ну, царква была, дарэчы, на недоўгі час. Я ось такое зляпіў. Можа, ніхто не ведае, якая яна была. Можа, нехта спрэчыць мяне. Вось Троіцкая, там таксама драўляная царква. Вот яна стаіць, Троіцкае прадмесце. Вось Успенская царква са званіцаю. Была крыта паліванай кафляй. Сам купал не толькі дах, але купал быў кафлі крыты, не жалезам, там не дранка, як, а плеваны кафлю адлівалі там і зялёная была такая прыгожая. Гэта я з задавальненнем працаваў. Гэта ж падфарбаваць, зрабіць фактурку, гэты будынак сцежачку намаляваць. Проста туды ахунаешся ў ту самую асяроддзе ў той нібыта, там і там і жывеш. Якія словы, Біблію згадваеш, баркалабузскі летапіс, там апісанне Магілёў, я сваю там радзіму згадваю, слоўка нейкае ўзнікае старое. Ну, ўсё такое, што ўсё акунешся ў асяроддзе ўсё на той час, і там блукаеш. І як жа не выкарыстаць момант, да не паблукаць разам і па музейных залах, дзе рарытэты стагоддзяў дададзены мастацкай рэальнасцю даўніны. Але вось цікава ўсё ж такі, вось тут насупраць. Сапраўдная рэчавасць. Стварылі такую глыбіню. Ось, што туды хочацца прайсці, неяк далі вот заглянуць, як што там трэскі гэта сцены і такая каляровая. Ну, памацаць. Канешна, ну, можна было б зрабіць, напрыклад, усё фотамантажом некім там, але ж гэта не будзе цеплы не такой. Мастак-афарміцель музея – гэта, як мы ўжо зразумелі, утваральнік духу і часу ва ўмовах прасторы залаў. А тут же не просто інтэр'ер, так? Тут гісторыя? Тут гэта перыяд пачатку так званай вайны Петра I з Карлом XII, шведская вайна. Але ж «Спыняе вока» не літаральнае адлюстраванне падзеі, а мастацкі твор, як адбітак міфалагічнага светапогляду, які сфармаваўся тут, на нашых землях у стагоддзях, з якога караніца і містыка Яна Баршэўскага, і летуценнасць Язэпа Траздовіча, і палёты Марка Шагала. Магілёўскія пужалкі. Так, ну пужалкі, гэта ўсё па яго мінуарэсту, апісанне, якія жахі адбываліся напярэдадні гэтых падзей. Тры сонцы, рухалася камета, хадзілі па горадзе рысі, з'яўляліся дзіўныя надпісы на сценах, куды не мог чалавек залезці.
якою жахливою мутантною рибу ловили у Дніпрі. Ось такі дівастви проходили, відбувалися в Могилєві напередодні 808 року. Ось це. А далі ми ж ведаємо. По загаду Петра Великого Могилєв перетворився у попіл і тло. Жудасне покарання за несупротив злу гвалтом. Ось це чудові шахмати такі, супростояння двох військов. Московської, російської, російської і шведської. А ми територія? Ми територія, так. І гэтае батальне палатно да роздуму. Бо і сёння пра вайну Масковіі з нашай дзяржавай Рэчы Паспалітай сярэдзіны 17-га стагоддзя ведаюць толькі адзінкі – крывавы патоп. Так, калі Алексей Михайлович выправіў велізарны, там больш за 100 тысяч войска на Оршу, на Віцебск, на Мстіслав папалілі гарады, і мы ведаем, што магілёўцы паверылі словам Алексея Михайловича Романова, які што захавае вольнасці і правы, і магілёўцы, бачыце, што пагарылі гарады нашы на ўсходзе, яны адкрылі браму і здалі. Ось тут ось московскі гарнізон і містячі, які туди-сюди, я так меркую, не всі були згодні, некоторі допомагали там в обороні Могилєва, некоторі, я так меркую, радувалися, що... І так уся наша гісторія. Так, уся наша гісторія. Ось такого накірунку, так, так, так. А потом віхур гісторії і відоме знакамітае паўстанне магілёўцаў супраць маскоўцаў. І атрыманне герба нашага Магілёва – ваяр-абаронца ў гасцінай адчыненай браме вежы. Цікава, што насупраць вісяць гэтыя дзве работы. Гэта? Так. Дык яна так працяг. Гэта 654, гэта 661. Тут першага лютага, тое, што адбылося, тое, што, як я кажу, накіпела ў гаражах. Але просію павагі да асветніцтва музейнага так хочацца адчуць, так бы мовіць, нагамі, хоць рэшткі гэтай нашай супярэчлівай гісторыі, якая так абуджае абвостраную пачуццёвасць творцы. І ведаеш, мне вельмі прыемна, што захавалася хоць гэтая частка. Ой, ну гэта цудоўна. Тут гуляць можна бясконца. Сюды можна вазіць людзей, замежнікаў якіх-небудзь, і прыезжых з іншых гарадоў паказаць. Дарэчы, наша пешаходная вуліца поўна самая доўгая ў Беларусі. Вось там мы ў двары бачым, вось касцёл стаіць, парэшкі фарнага касцёла. Вось, і чаму б сюды людзей не заманіць, не паглядзець? Гэта ж 1604 года будынак збудаваны. Самы стары мураваны. Самы стары мураваны будынак у Магілёве. І вось тут паўсюдь дошку, там у мяне праект ёсць на выставе. Такая манах руку працягнуў, і ўнізе ў яго такі макетик маленькі гэтага храма, які ён быў, ён паказвае. Ось тут стаяв, рукой показує, загляні туди, ось погляді, це ж цікаво. Тут стояв храм з званіцею, і тепла була церква. Тут же, до речі, йде той похований був Георгій Каніський. Де його могила, ніхто не ведав. Знищили, скопали. І ось там на рогу, ось це були скляпіння, і ось. І ось тут ніде стояла вежа. Вже з цієї вежі є фотокартки, ми ведаємо, в образі такі Могильова знімали. Все тут Дніпровський проспект, костел, церква перебудована була, театр відений, туди аж до лідні, до трьох святителів видно. Я от думаю, ось, каб тут не їде, ось на тим місці, ми ж не будемо рушити це, але можна повісити дошку. Значить, тут ось в цих будинках, от де-то тут була пригожа кратка, а може не у гэтым, не пам'ятаю. Казалі, спёр нехта яе на приватне. Ну ось пригожа, пригожа, треба сказати. Яна от не замінає. Яна ось нібито у центрі города, але ж таке сяроддзе своє. Вон шильди вісять, добре, що заховуються, аховуються державою. Ведьмешка, да, ось гэтага будынка. А, ось гэты будынак, так, так. Але гэта вельмі адметна для Магілёва, што першы паверх. Вось, гэта не толькі для Магілёва, гэта ўвогуле адметна, адметнасць такіх от, ну, невялічкіх гарадоў. Прыйдзь у Івенец, ці Івенец, як там кажуць мясцова, у Валожын. Да любы гарадок невялікі, яны ўсе вось такі. Магілёва так сам было. Ніжні верх каменны, верх драўляны. Жылы верхлі цёплы, драўляны, а ніз, як правіла, заховалі там нейкія для гаспадарчых. Ну, то 19-е стагоддзе так само, канец 19-е стагоддзе. Скажы такое
Менавіта адметная для мігілёўкі. Вось гэта ўся та вот разная ліштва, гэта ўсё ляжыць вакол вокна, ўсё на ўсе такія сукі адметныя, яны ўсе цацачкі такія. Цацачкі там. Чаму сюды не вадзіць людзей? Паказаць не толькі там прыўкрашаны цэнтр года, але па такая адметнасць такую местачковую. Прыгожая. Але ж прапаную Базылю вярнуцца да камарова мастака. Тым больш, што ёсць момант зрабіць гэта на выставе ў музеі этнаграфіі, дзе літаральна з парога пад нагамі васьмірогая зорка, якая стала ў 90-е для нас сімвалам адраджэння і ўласным сімвалам прысутнасці і тут мастака. Усё гэта я размірау такі, вось гэта ўсё. Это ж, ну, ты ж, гэта многа чого тут маіх праектаў. Ну і як жа не зрабіць аступ, да не засцярожыцца яшчэ хоць на некалькіх момантах такога любага боку творчасці мастака ў музейным жыцці Магілёва. Нават парушаючы этыку, кінуцца за санкамі, развалкамі па намаляваным снезе. Я так вспоминаю, з якім задавальненнем гэта ўсё пісалася. Паляці па верхняй галаву лідзі, дуб гнуты. Ой, вышэй. Дуб. Это дуб для кола. Ты бачыш, як умелі майстры сагнуць. І гэткую ж павагу да майстроў мінулага для нас часцей незаўважную уклаў Базыль у прапанову кованых варотаў, як перахода. Образ ствараецца, як і ўсё астатняе. Ідём і бачыш, нібыта далей там абрыў, дах пайшоў. Пярэнчы гэты вось, як на балконе, адшыніша, і там гэта пакроцкая царква, разліў. І нічого больш не трэба, шэры, нейтральны, не хацеў каляровы рабіць. Вот це дастаткова, просто шэры такі от дзень, як нішы мы выглядаем туды. Вот паверні галаву, там баш, вуліца Садовая 6. Хадзіў, шукаў, дзе ж такі знайсці лямпу такую, в сэнсі, нумарны знак. Знайшоў. На Бэхускай вуліцы тут, для рынку. Але яна такая праржавела, я зрабіў муляж. І каму ж пасля гэтага, як не Базылю Камарову, дадзена менавіта тут пра светлыя цені мінулага навярнуць нас у горад мараў, сабраны жывапісных палотнаў на персанальнай выставе. Юбілей Магілёва сёлета. Я хацеў проста паказаць гэтай работы, колькі мяне працавала за апошнія гады. Даўно працую, конечно, не ўсе работы. Матыкі разышліся, але тое, што было ў майстэрні, тое, што я палічу патрэбным, я прапанаваў сюды. І проста хочацца ціха ўглядацца ў Магілёў, якога нема, якога наяве не пабачыць. Бачыма мастака зазірнуць у стары еўрапейскі горад, рамантычны і заможны, дзе прычуецца звон калакольню ды гоман пасадскага люду, а чуецца пах паветры, дзе зданнямі продкаў насіліцца гэтыя вуліцы. Таму вось гэтыя асобы... Вось, ну, гэта Спіридон Соболь, так. Трофім Сурта, літапісец Магілёўскі, ну, там Мсціславіц. Вот. Ну, яшчэ серыя будзе расці, я думаю. Але ж, не, у Магілёва, это безыменна, але у Магілёва было, не баюсь памыліцца, не менш, як 20 рамесных цахоў, і кожен займаўся сваёй справай. І гэта таксама слава Магілёва? Гэта таксама, але асоба не захавалася, напрыклад. Ну, ёсць багамазы, ёсць Пігарэвічы, там ангелейкі, вашчанкі гравёры былі адзін і другі, бацька і сын. І былі гэтыя цэхі, мне проста хацелася паказаць асобу гэтага цэха. Кахляр зараз трымае кафлю, напрыклад, той, хто рабіў абразы, гэта трымае абраз. Ну, пекарка, трэба было жанчыну ўключыць, хлеб Магілёўскі таксама быў славіўся, я думаю, не толькі вазілі ж і на ўсход, і на захад хлеб. Вось. Але ж не толькі туга па мінулому. Вабіць мастак і не страчаны дабрынёй погляду на непазбежнае будзённае. І новы горад на новых палотнах надзяляе Базыль белакрылымі вершнікамі-ахоўнікамі. І па ўласнай традыцыі непрыкметнымі птушкамі злучае яго урбаністыцу, наваколле і час. Колькі тут птушак? Муся 28 птушак, не менш, я іх напісаў, раскідаў па дрэве. Ось горад, прырода, ось тое, што вабіць, тое, што трымае ось у старым горадзе. Некія старыя кварталы, напрыклад, яны перамешаны з новымі сучаснымі, але такую ў рытміку. Ну, ось, каб і тое, тое жыло. Тое, гэта, мары, гэта, так, гэта як неабходнасць, а гэта
як необхідність заховання. А у стіплим куточку накіде пропанова ескізи. Усю з той же неспинний, нестомний думки. Як же городу жить у безпам'ятстві? Мені хочеться, наприклад, у парку бачити такого ось, чоловіка, який прийшов на землю, на свою, я назвав її ад дородних криниць, дородних коренів. Ось він вернувся, знак таки показати, що невеличкий, може бути, брозовий. Ну, кавтунки, як прийшли туристи, погляділи, позначили, що город тому вже тисяча років. І солом'яний павук, увасобленний у металі і святлі, так уластіво може статися на пляцуцелі музею етнографії. І ті ж знаки на місці страчених архітектурних славутостів, по яких ми вже пройшли, і дані на пам'яті пакутникам, чиї імени знищу совєтський час, давно наспіла. Скажіть, ласка, є ідея, і хай нехто розпрацьовує ескіз. Це не ескіз, це просто заявка така моя. Ну, ось я хотів би на це звернути увагу не тільки ось могилівчан, але найперше, напевно, ти від кого залежить ось це просовування цих проєктів. Коли не зрозумієте, усвідомлюєте, що це необхідно сьогодні робити, і знайдете на це гроші, дякую Богу. І я думаю, дякую скажуть і ті, хто буде сюди приїжджати, і могилівці скажуть дякую, і наші нащадки. Хай так буде. Базиль Комару народився 12 лютого 1953 года у вёсцы Михайловск Могилёвского района. Пазней вучыўся у Республіканскай школе-інтэрнаце музыцы і выяўленчаму мастацтву. Закончыў аддзяленне графікі Беларускага тэатральна-мастацкага інстытута, сябра Беларускага саюзу мастакоў і акадэмік графікі Беларускай акадэміі выяўленчага мастацтва, удзельнік рэспубліканскіх, замежных і міжнародных выстаў. І тихий, стіплий, привітний, добрий, пригожий, талановитий, виключно білоруськомовний, який одорує таким відчуттям справжності. І коли приходиш на його виставу, або забігаєш до його у майстерню. Ось, кажуть, за пошнього гнезду. Ну, лежить бідний такий, я його забрав. Ну, що ж, вже не промацуєш його вже другий раз, я не шкалюю його там до сучка. Ні, що за птушка. Ну, ще дорос, доволі велика птушка. Гніздишся. Ну. Шаную. Ну, що таке? До чого куди його оком не кинеш, що сьогодні з історії зв'язано з такою з процесом, з життям, з якими подіями, що коли відбувалося, все пам'ятається. Усі твої мари. От, мари, не мари, ну ось. Задовольненням працюється і приємним. Я розумію, що мари марами, а веди. Ну, а як же без це саме? Це ж. Чоловік такий прагне познання, сюди ж залізає, знаходить нещо, шукає. Там і знаходиться нещо. Ну, і знову-таки це наростає, це від, я не з тягом часу, сьогодні трошки, завтра більше. Коли це є любов, да, це цікавість, тоді і це не проблема, все це напитати себе цим. То, що тоді випишниться на папері, там їздять на холсті. Ні, ну зрозуміло, що гори ти по своєму уявленню малюєш. А з натури малюєш? Ти відаєш, шамаль не малюю, редко. Могу що-то закинути такі накидки, зробити малюночок. А я на мене натуру мені сковує. Я знайшов оправдання своєму нежаданню чи неумінню писати з натури у виказуванні. По-моєму, коли не помиляюсь, от у Эдгара Дега. Назирать, гляди, не малюючи, і малюй, не глядячи. Тобто поглядів, упитав. Коли ти ув'язковує свої пейзажі, такі урбаністичні украплення. А де ти бачиш? А ось там бачу. Вышка. А ось гэта ось, которая, да. Ну так, чужаніта такая, ну сум. Чужаніта? Ну так, а так само нагляджана такая. Ось такі дикі, стоїть такі нонсенс, правда, в этом краєвіді осеннім сумным таким дажлівым. Ось так. Ну гэта на час нас адпадае, адметнасць часу наша. А што ж ты, куды ж ты ад гэтага падзенеся? Ну народ вёска вымірае, так, мы ж ведаем гэта. А народ мы вёскавы. Народ вымірае, вёскі пустуюць, іх раўнуюць, там жа руйнуюць і раўнуюць не толькі вось, палі робіць ты хаты, але ж там і памятнік наш, там, і той жа этнаграфічны быт.
А може, я ж то ведаю все это. І от це от, от чоловік живе, я вязковий від роду, я живу з цим словом білоруським, і цим ось бытом. Я вмію косу накліпати, я можу поколоть дров, можу зрубити хату руками своїми сякери, зарізати в угол. І така от охота була, ну, жадання не тільки там, наприклад, писати, малювати і читати, але ж нешто ще. Ось гляди, у нашого юнацтва, молодості, ну, не було такої цікавості до Білорусі. А коли вона з'явилася? Тяжко сказати. Парадоксально, здавалося б, нічого цьому не сприяло, ні едукація, ні, в сенсі, ні вищої школи, ну, от, годів 20-30 назад. Я, видиш, коли я в Шумінську жив, і я от весь час говорю по-білоруську, я веду таких людей, ну, може, десяток у Мінську. І мені здавалося, наскільки нас мало, ми з'їдемо і все. Мені ці мужики підсвідомо корені, я не знаю, живу. Ну, я люблю, однако, ти ж кажеш, любиш бабулю словки записувати. Ти живеш, впливає. А чому читаєш літературу, свою словку можеш доставити, чому тебе не сказав, що тебе не потягне творить некий літературний твор, там ті некий віршик написати. Я говорю, дякую Богу. А вірші ти пишеш? Ну, я то не вірші, так і спробую трошки. Могу то ще й почитати, таки пізні книжку. Ні, зараз почитаю. Ми що, коли можна зготувати? Ну, давай погорбати. Що нас будете резати? Погорбати все. Ну. Так що, готувати каву чи? Ті горбатку. Хто що хоче. До речі, гляді, ось ці кружки. Ось гэтай кружкі размаляваў мой 7-гадовы, не, 6-гадовы шчаўнук. Дачка хацела ўсё так шкрэпсі дроцікам. Я кажу, дай сюды, што хочаш. Адмыю. Дай сюды, я забяру майстэрніх. Такія цацкі, а прабыш. Нікому не падумала. Жыццё тут у основному адбываецца. Я тут неяк дзіцё раскідала кніжкі мае, ну, на паліцах. А тут ляжу, шукаю там каго-то там, а яго нема, ён там засунуты некуды. І ось думка така приходить. А ось як коли зустрінеться, наприклад, ну, Короткевич з, наприклад, ну, з ким там, зі Скарином, наприклад, чи там Бородулін з неким з Яном Борщевським. Значить, треба ж дати данину все літо, щоб ювілей буде вистав велика осінь. Треба зробити добру роботу, нову. У мене є робота по Скарині. Можна ти ні одна не пам'ятаю, але треба зробити нечто свіже. Ну, такое на сьогоднішніх позицій поглядіти. І як же не спокуситися за цеплінню горбатки на банальне питання об відносинах до кон'юнктурних замов, до модних тенденцій? Ні-ні-ні-ні, я не хочу бути модним, не хочу. Просто я живу тим, чим я дихаю. От. Я хочу робити. Ось мені прийшла думка, я кажу, ось мені якась напруга, вон там мені пару листів є. Я не ведаю, что. Вот, вот, вот стоит работа. Вот. Это у меня вот закинутый колодец. Вот. Вот я в этом дыву, я в этом живу, я это раблю. Но это модно. Я не ведаю. Я не ведаю, что модно. Я раблю так, как я. По-перше, я график. Я трошки разный у живописи. Я, например, больше реалист, у графики больше формальный. Вон древо растить коренями вверх, бачу, корення. Я не веду, что. Чому белая хмара на черном фоне? Меня просто потянуло так. Там треба беленькая пляма. Я раблю там плямы светлые такие. Ружовий. Чому, наприклад, там ніякі золотинки по землі ти чорно? Не ведаю чому. Просто як рука веде. Ну просто я хочу ось відказати на трошки на питання. Ну, такий він не вірш, такий просто. Лінію креслю оловком, куди приведе? Слово пишу осадкой, чим отзоветься? П'яніцца фарба на пензлі, якою суладзі адчую, і чым адгукнецца колеру судакранання. Сполучаю колер і рысы, абрысы і плямы. На адной прасторы, ільняной, папяровай, змешваю фарбы з алеем, ствараючы вобраз прыроды, асобы, падзеі ці з'явы. І слёзы хай будуць, што вочы часамі туманіць, каб гэта ўсё потым ніхто не прасіў патлумачыць. Ну, это ну, вугле про мастацтва, якое ось, ну, як наплынено там на нервах, ось он трепець. Ну, это такое ось.